15 листопада, пятница. У эфира Белсату короткое выдание новинаў. У студии для вас працуе Александр Баразенко, и вось галоўнае на гэты час. Чарговая хваля рэпрэсіяў. Масавыя затрыманні ва ўсёй краіне праводзяць супрацоўнікі КДБ. Паводле інфармацыі праваабаронцаў, рэйды сілавікоў праходзілі ў Менску, Барановичах і Гарадзенскай вобласці. Маштабы хапуна і колькасць затрыманых цяпер спрабуюць высветліць праваабаронцы. Згодна са звесткамі ініцыятывы «Дысідэнт Бівай», арышты і ператрусы прайшлі ў шматлікіх людзей з нагоды магчымага атрымання дапамогі з-за мяжы. Сілавікі прыходзілі і да родных некаторых палітвязняў. Кіраўнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак абвясціў, што з прычыны чарговага хапуна для пацярпелых ад дзеянняў сілавікоў распрацоўваюць варыянты эвакуацыі. Уся служба эвакуацыі «Байсол» працуе поўным складам у сувязі з сённяшняй аблавай. Заявак шмат, выводзім людзей з-пад удару. Падставою для рэпрэсіяў супраць беларусаў можа стаць нават крытыка абутку. Праваабаронцы вясны паведамляюць пра масавыя затрыманні працаўнікоў Белазу. Прычынаю хапуна, як сцвярджаюць праваабаронцы, сталі кітайскія боты злога Белазу, якія на сваёй старонцы пачало прадаваць прадпрыемства. Яны танная копія вядомага брэнду «Тымберленд». Паведамляюць, што адзін з работнікаў стварыў чат, дзе высмеяў навінку. Пасля гэтага пачаліся затрыманні. Хакеры ўзламалі базы дадзеных Нацыянальнага банку Беларусі. Хакерская групоўка Dump Forums заявіла, што атрымала доступ да банкаўскай інфармацыі і вялікага масіва асабістых дадзеных. А праз сістэму банку хакеры змаглі патрапіць у сеткі іншых беларускіх дзяржустановаў. Мы атрымалі доступ да сеткі Нацыянальнага банку Рэспублікі Беларусь досыць даўно, што дазволіла нам атрымаць базы звестак карыстальнікаў, а таксама дакументы, звязаныя з унутранымі праектамі і планамі банку. Гэты доступ быў рэалізаваны пасля дбайнай падрыхтоўкі. На працягу значнага перыяду мы заставаліся незаўважанымі ў іх інфраструктуры. У якасці доказу злому Dump Forums прадставіла аднаму са спецыялізаваных тэлеграм-каналаў файлы з дзесяткамі тысячаў адрэсаў электроннай пошты, нумароў тэлефонаў і іншых дадзеных. Як сцвярджаецца, інфармацыя ў іх актуальна станам на люты гэтага году. Хакеры абяцаюць бліжэйшымі днямі зліць частку атрыманых у сетцы Нацбанку файлаў. Адзін чалавек загінуў, яшчэ адзін у рэанімацыі ў выніку аварыі ў Светлагорскім раёне. Напярэдадні вечарам на дарозе Акцябрскі Парачы-Рэчыца кіроўца аўтамабіля «Акура», праводзячы абгон, выехаў на паласу сустрэчнага руху, дзе ў лоб сутыкнуўся з аўтамабілем «Дэу». Кіроўца «Дэу» загінуў на месцы. 20гадовага кіроўцу «Акуры» даставілі ў шпіталь. ДАІ заклікае кіроўцаў да асаблівай абачлівасці на дарогах, бо ў краіне ападкі і пахаладанне. Мокры снег, галаледзіца і зніжэнне бачнасці – дадатковыя фактары рызыкі. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсату Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код. Наведзіце на яго камеру вашага смартфону ды пераходзьце па спасылцы. Падпісвайцеся на Тэлеграм Белсату, калі для вас гэта бяспечна. Таксама раю не забывацца на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Расійскія войскі напярэдадні ўвечары нанеслі чарговы удар па Адэсе. У выніку камбінаванага абстрэлу ракетамі і дронамі загінула адна асоба, прынамсі 10 пацярпелі. Сярод іх двое дзяцей. Як паведамляюць мясцовыя ўлады, у выніку атакі разбураная шматпавярхоўка ў цэнтры Адэсы, пашкоджаная царква і іншыя будынкі, да 30 легкавых аўтамабіляў і трубаправод цэнтральнага ацяплення. Дзеля правядзення ремонтных работ прыпыніла працу кацельная, з-за чаго без ацяплення засталіся каля 40 тысяч жыхароў Адэсы. Зацяты праціўнік прышчэпак ды прыхільнік тэорыі змовы. Дональд Трамп прызначыў Роберта Кеннеді-малодшага міністрам аховы здароўя і сацыяльных службаў у сваім новым урадзе. Роберт Кеннеді-малодшы – сын колішняга генеральнага прокурора США і кандыдата ў прэзідэнты Роберта Кеннеді, пляменнік 35-га прэзідэнта США Джона Кеннеді. Кеннеді-малодшы вядомы сваімі скандальнымі заявамі ў медыях. Ён звязваў эпідэмію COVID-19 са змоваю фармацэўтычных кампаніяў і заяўляў, што прышэпкі выклікаюць аўтызм. А выпадкі страляніны ў амерыканскіх школах тлумачыў прыманнем антыдэпрэсантаў. Антыдэпрэсантаў. Баявая зграя. На аэракасмічнай выставе ў Кітаі прадставілі распрацоўку робатаў-ваўкоў. У адрозненне ад іншых робатаў, ваўкі прызначаныя да супольнага выканання задачаў. У зграі 4 розныя робаты-ваўкі.
кожны з якіх выконвае пэўную функцыю. Адзін абсталяваны разведвальнай тэхнікай для працы на перадавой. Яшчэ адзін воўк перавозіць боепрыпасы, а два іншыя абсталяваныя агнястрэльнай зброяй – ваўкі-штурмавікі. Рабатызаваныя ваўкі прайшлі трэніроўкі на розных тэрыторыях і паказалі сваю надзейнасць і адаптыўнасць. Яны могуць выкарыстоўвацца не толькі ў ваенных мэтах, але і ў цывільных сферах. Падымацца па лесвіцах, пераадольваць перашкоды і траншэі, з чым звычайныя робаты справіцца не могуць. І гэта былі ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Падрабязней пра галоўныя падзеі дня з каментарамі і аналітыкаю распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.